у нас было и много інших планов у гэты революційний період. Бачите, якая ситуація? Я ведаю про тое, што ўсё мяняецца ў другі бок. Я разумею, чаму. Няма такой грамадскай атмасферы, вось якая тады была. Хто гэта будзе рабіць? Гісторыкі. Хто павінен рабіць? Гісторыкі. Гэта ідэя вітала ў галовах усіх тых, хто быў на гістфаку БДУ, лічыў сябе беларусам. Асабліва той час, калі мы усе як быццам бы сталі лічыць сябе беларусамі. Але ўсё гэта звязана з тым перыядам, калі ў 90-е гады пачаліся сур'ёзныя такія грамадскія, палітычныя, культурныя перамены ў Беларусі. Калі гэта беларускі, хоць і дзяржаўны універсітэт, то ён павінен быць беларускім па ўсіх накірунках. Першы накірунак гэта моўны. Калі няма мовы ў БДУ, то няма і Беларускага універсітэта. Па гэтаму мы адразу пачалі шукаць магчымасці, якім чынам бы мы маглі зрабіць беларускую мову ў нас на гістарычным факультэце паўсядзённай мовай. І, дарэчы, гэтая ідэя была вельмі папулярна таксама і сярод студэнтаў. Узнікалі, канешна, праблемы адміністратыўна-бюракратычныя. Бюракраты, яна была, ёсць, яна і будзе. І пераадолець гэту бюракрату зусім магчыма, калі толькі ісці да мэты, не заўважаючы гэтых самых перашкод, а скасоўваючы гэтыя перашкоды. Ну, мы на гэта заўсёды адказвалі цвёрда і ясна. Мы беларусы, у нас ёсць свая краіна, у нас ёсць свая радзіма, у нас ёсць свая мова. Чаму мы не павінны на сваёй мове размаўляць і вучыць студэнтаў, каб яны да гэтага прывыкалі? На беларускамоўным аддзяленні ў нас былі сабраны лепшыя студэнты. Мы іх не адбіралі. Туды проста ішлі лепшыя. Ну, уже звертаюся да таго першага пытання аб тым, хто ўсё ж такі заснавальнік. Я абсалютную прыярытэтнасць бачу за Петром Алексеевичам. Я, зразумела, быў адных з тых, хто ўспрымаў натуральна ўсё тое, што патрэбна было зрабіць і рабіў. Ўсё ж такі намеснік дэкана павінен рабіць. Вельмі чарнавую такую, вельмі напружную работу, я не адмаўляюся, яна была, рабілася шчыра. У тады, у той час, я бачыў гэта як сваю асабістую справу і як сваю грамадскую задачу. Гэта ў мяне ўсё супадала, і мне было лёгка працаваць у гэтым напрамку, таму што гэта было і маё, і для другіх. На гістфак было цяжка паступіць, а вучыцца было, мне персанальна было лёгка. Я ўвогуле вельмі рады, што гістфак быў у маім жыцці. Ух, вы пра ней такія пытанні задавалі, я б хоць падумаў. Ну, я трапіў на беларускамоўны і ніколі аб гэтым не шкадаваў, бо правда, гэта зрабіла з мяне, можа, зусім іншага чалавека, там змяніла мае думкі, змяніла мае ўяўленні. Я ж вось казаў, што магу збянтэжыцца, бо адразу так я не ўспомніў. Гісторыкі, гэта ж гісторыкі, гэта даволі універсальная прафесія, але тым не менш, вось, ну, на розных накірунках патрэбны спецыфічныя веды. Ну, так атрымалася, што мне пашчасціла паступіць на беларускамоўнае аддзяленне. Гэта быў першы набор. Ну, на беларускамоўную плынь я трапіў ўжо ў 93-м годзе. Ну, в прынцыпе, трэба сказаць, што я трапіў туды выпадкова даволі. Насамрэч, я быў такі рускамоўны абсалютна. Для мяне беларускамоўная плынь гэта было месцам, дзе можна было у максімальных маштабах адчуць беларускасць. Сама вучоба была цікавая, канешне. І студэнты падабраліся вельмі добрыя, сяброўскія, можна сказаць. Ну, але час быў турбулентны такі. Але вось менавіта беларускамоўная плынь стала для мяне нейкай такой яшчэ адной школы, відаць, бо менавіта тут я навучыўся размаўляць па-беларуску,
вот, трапіў у сапраўднае беларускамоўнае асяроддзе. Зараз, магчыма, такого не назіраецца, але ў той час сапраўды на беларускамоўным аддзяленні было вельмі шмат такіх ідэйных студэнтаў, якія не па прымусу размаўлялі па-беларуску, але гэта было сапраўды, у іх ішло з душы. Адчувалі сябе трошачкі неяк такім вось элітарнымі, што ли, студэнтамі? Калі б я не паступіў на беларускамоўную плыні, я быў бы іншым чалавекам і, мажліва, не сядзеў бы тут побач з вамі, не даваў бы вам інтэрв'ю. Цікава было вучыцца менавіта на беларускамоўнай плыні, бо гэта была элітная на той момант плыня. На гістарычным факультэце падабалася, тая атмасфера, якая на той момант існавала. Ну, тут, кажуць, ёсць варыянты без купюр, ёсць варыянты з купюрамі. Гэта крытычнасць, добрая крытычнасць, не крытыкаваць усё, што можна, але крытыкаваць усё з пазіцыі логікі. Вось гэта, наверное, мабыць, першаснае уяўленне ад маіх 5 год на гістфаку. Кахановскаму, галоўна, не паказваеш. Гэта ж вядомая прыказка, вучыцца было на гістфаку цікава, але, як казаў адзін мой знаёмы, гэта ўсё роўна, што падпісваеш дамову з д'яблам. Дэкан факультэта Ходзін збіраў усіх алімпіяднікаў, якія выгралі рэспубліканскую алімпіяду ў 11 класе і вырашылі выбраць гістфак. І тады ўзнікла пытанне, хто і дзе будзе вучыцца, на якой плыні, рускамоўнай ці беларускамоўнай. Я выбіраў беларускамоўну, таму што расійскую мову я ведаў добра, а з беларускай у мяне такі былі адносныя праблемы. Я вырашыў, што калі буду вучыцца на беларускай мове, то будзе больш карысна для мяне. Просто то, што я лічу, што ў Беларусі павінны вучыцца па-беларуску. І нават я не разглядаў ніякіх іншых варыянтаў, акрамя таго, як вучыцца па-беларуску, як бы, ну, ў беларускім дзяржаўным універсітэце. Ставіліся лепш да беларусаў, бо лічылася, што мы былі больш падрыхтаваныя і ў гістарычным плане таксама. У нас в адрозненні ад рускамоўнай плыні не было такого, што вось 4, 5, 6, 3. У нас былі 2 групы, але фактычна гэта была адна вялікая і вельмі дружная група. Ось, напэўна, першую чаргу гэта людзі, па-другое, гэта, канешне, магчымасць навучацца на беларускай мове. Ну і трэцяе, гэта проста гонар вучыцца на гістарычным факультэце, бо тады гэта сапраўды яшчэ гучала вельмі голасна. Калі б не вучыўся на беларускамоўнай плыні, а, напрыклад, выбраў бы рускамоўную плыні, то было бы не так цікава, я думаю. Канешне, я быў бы жывы, быў бы студэнтам гістфака, але вось тыя моманты, якія да нас даносілі выкладчыкі, якія вялі менавіта беларускамоўных гісторыкаў, толькі ў нас, гэтых момантаў я бы не сустрэў, мне не было б так цікава вучыцца. Вам пашанцавала, таму што вы маеце магчымасць вучыцца на беларускамоўнай плыні. У свой час, яшчэ савецкі далёкі час, калі я быў студэнтам, то такой магчымасці не было. Я памятаю, што шукаў гэту магчымасць, пытаўся ў выкладчыкаў, у чым справа, чаму нельга вучыцца па-беларуску. Ну, адны выкладчыкі казалі, што інтэрнацыяналізацыя ідзе, грамадскае жыцця, зліццё нацыі і народнасці, таму гэта непазбежны працэс і нічога тут не зробіш. І адзін знайшоўся толькі выкладчык, які вельмі добра патлумачыў, трэба сказаць, належнае яго смеласці. Ён сказаў тое, што партыя пакуль памыляецца ў нацыянальным пытанні. Трэба пачакаць і з цягам часу кіруючая камуністычная партыя выправіць нацыянальную сітуацыю. І тады можна будзе вучыцца і на нацыянальнай мове. Вось такое цікавае, значыць, выказванне я пачуў. Пасля гэтага я пачаў чакаць, пакуль партыя выправіць сітуацыю. Я сам адчуваю, напрыклад, асабіста, што карыстацца беларускай мовай, роднай мовы, ну, на факультэце і ў выкладанні становіцца, неяк і не вельмі патрэбна. Таму што няма таго ўспрымання ад аўдыторыі, ад слухачоў, ад тваіх калег, ад студэнтаў. Няма такой неабходнасці ўспрымання гісторыі праз беларускую мову. Як быццам гэта мова не дае таго, што павінна даць гісторыя як навука, гісторыя як сістэма і практыка выкладання. Гэта вельмі такая вялікая памылка. Я веру ў перспектывы беларускай мовы. Я веру.
Я веру, што калі ёсць беларусы, то будзе гэта беларуская мова. Але трэба крыху, каб сітуацыя мянялася ў нашым грамадстве. Я ганаруся тым, што я вучылася на беларускамоўнай плыні гістарычнага факультэта. Я вельмі ганаруся тым, што я вучыўся на беларускамоўнай плыні. Я ганаруся, што вучыўся на гістарычным факультэце БДУ. І ведаеце, я гэтым ганаруся. Ну і жыве беларускамоўная плынь назаўсёды. Не здрадить мары своей.